Добрый дзень добрым людзям. Усіх вітаю, браты і сёстры. Зноўку гэта я ў вашых стужках відэа. І я вам хочу паказаць дот. Гэта частка Полацкага ўзмоцненага раёну. Такіх дотаў тут у Полацкім раёне шмат. Гэты знаходзіцца каля Махірова. Там цяпер дачы. Раней там калісьці была, калі не памыляюся, вёска ці цэлае сяло. А вось такі дот, калі, як вы бачыце, такі вельмі моцны, з шырокімі такімі сценамі. Это такі маўклівы сведка той страшэннай вайны і помнік мужнай абароне, калі нашыя салдаты, афіцэры супрацьстаялі нямецкім захопнікам.